Яшчэ нават не пабачыўшы самой выставы, прысутныя былі да глыбіні душы крануты цырымоніяй яе адкрыцця. Захапляльнымі рытмамі і чароўнай пластыкай народнага армянскага танца гледачоў заваражылі артысты ансамбля «Эребуні». Гэта, дарэчы, першая, самая старажытная назва цяперашняга Ерэвана. Да слёз крануў чысцінёй голаса і шчырасцю армянскай душы малады, але ўжо добра вядомы спявак Ягор Варашчан. Сёння, напэўна, мала хто ведае, якія гістарычныя ніці звязваюць Гомель і, ў прыватнасці, палац Румянцевых-Паскевічаў з Ереваном. Потому что Паскевич воевал, и Паскевич как бы подписывал Тухманчайский договор, который способствовал независимости Еревана в то время. Сама выстава размясцілася на другім паверсе цэнтральнай часткі палаца. Нацыянальны касцюм «Тарас» адлюстроўвае няпросты гістарычны шлях, які прайшоў армянскі народ. Такую вопратку апраналі ў асаблівых урачыстых выпадках. Аднак гэтыя касцюмы не толькі ўвасабленне сямейных традыцый, але яскравыя і разнастайныя шэдэўры мастацтва. Як мова мае мноства дыялектаў, так мноства варыяцый і ў касцюма. Неад'емнай яго часткай з'яўляецца ювелірнае ўпрыгожванне з каштоўных металлов. Это дух страны, это голос страны, это виды страны. Тем более национальный армянский костюм – это то, что отличает… Любой национальный костюм – это то, что отличает одну нацию от другой. Поэтому очень рада, что эта выставка приехала именно в Гомель. Люди должны знать друг о друге, и тогда будет мир, любовь и спокойствие. Чем больше мы знаем о белорусах, чем больше белорусы знают об армян, чем больше народы знают друг друга, тем лучше вообще для всего нашего сообщества. Армяне і беларусы наогул у чымсьці падобныя паміж сабой. Сціплыя, памяркоўныя, талерантныя, гасцінныя. І хоць нашы краіны раздзяляе 9000 кіламетраў, адчуць еднасць і дакрануцца да армянскай спадчыны можна і ў Гомелі. Выстава будзе працаваць да 8 снежня. Сергей Нігеревич, Ігор Марышченко, тэлерадыёкампанія «Гомель».